Пазнаць Брэшчыну ў самых розных яе праявах, знайсці сябру і партнёраў. З такой мэтай у вобласці высадзіўся цэлы дэсант прадстаўнікоў народнай дыпламатыі са Славакіі. Нячаста замежныя дэлегацыі ўражваюць гаспадароў такой колькасцю і такім дэмакратычным складам. Ад дэпутатаў і бізнесменаў да настаўнікаў, врачоў, юрыстаў. Усе яны члены таварыства сяброў Беларусі і пажадалі на свае вочы пазнаёміцца з Брэстам, аб якім дагэтуль шмат чулі ад сваіх землякоў і калег. Сяброўскім сувязям паміж горадам над Бугам і славацкім Вранавам над Топляў ўжо 2 гады. Яны развіваліся ў сацыяльнай сферы. Надышла чарга і эканомікі, гаворыць дэпутат Прэшаўскай вобласці Іван Гопта. Брэст ён ведае добра, таксама як і рускую мову. Я ўжо даў прадставіцелям вашага малочнага завода інтарэсныя конкрэтныя даныя о нашым малочным заводзе. Вони рассматриваю, если бы не хотели вместе работать с этим молочным заводом в городе Гумене. Увидим, как будет развиваться это сотрудничество. Алжбета Гаўранчыкова от бизнесу человек далекий, але уже поспела знайсці и для себе цікавы напрамак супрацоўніцтва. Вядомая словацкая лыжница пропануе свою допомогу падрыхтоўцы юных спортсменов. Сегодня я думала, что тоже можно быть отношения между основной школой з такой маленькой деревни Треба, где в Штребе спортивные классы для маленьких спортсменов. Один раз убачыць лепш, чым 100 разоў пачуць. Аказваецца, гэтую прыказку ведаюць і ў Славакіі. Дэсант народнай дыпламатыі мае намер дэтальна вывучыць наш абласны цэнтр. Какая-то особая аура ў гэтай делегацыі, понимаете? Мы на прыём вот этих уважаемых людей не потратили ни копеечки бюджетных денег. Это их личная инициатива. Они приехали сюда, чтобы привести потом своих друзей, знакомых, чтобы привести сюда возможные инвестиции. Результат вот этой народного взаимодействия, которое позволяет делать город Брест более узнаваемым, город Брест более привлекательным. Славакі ўжо наведалі ў Брэсце шэраг прадпрыемстваў, школ, дзіцячую паліклініку. Наперадзе знаёмства з крэпасцю і Белавежскай пушчай. А яшчэ з галоўнай ёлкай вобласці, на адкрыццё якой яны запрошаны ў якасці гасцей. Аліса Грыгарчук, Александр Сівіцкі, абласныя навіны, Брэст.